Я просто ведаю на прыкладах, на кейсах канкрэтных людзей, што калі чалавека ў Беларусі хочуць, там, не ведаю, аштрафаваць, пасадзіць на суткі ці прыцягнуць да крымінальнай адказнасці, то, ну, як бы там падпіска ці не падпіска не дапаможа. Тому што, ну, і больш за тое, я ведаю кейс адзін канкрэтны, калі адзін мой знаёмы быў затрыманы у... Ну, не буду казаць, у якім горадзе. Хоць ён ўжо ў бяспецы, тым не менш. Яго затрымалі, яшчэ там па нейкіх удзельнічаў у пратэстах 2020 году, затрымалі па-за мінулым годзе, і таксама чалавек там 3 гады жыў у Беларусі, быў максімальна ў кантэксце, то бок ён быў не падпісаны ні на што, павыдаляўся лайкі, то бок там дакалупацца было немагчыма да яго, але вось калі яго затрымалі і трэба было нешта на яго павесіць, то просто вось сілавік сидзеў, глядзеў яго тэлефон, зайшоў у YouTube, убачыў там у рэкамендацыях відос, здаецца, нехты, і на пытанне чалавека, а што тут робіць нехты, ён кажа, так я не падпісаны, я не лайкнуў, я это не глядзеў, гэта рэкамендацыю. На што чалавек яму адказаў, ну, я гэта бачу, значыць, ты мне гэта распаўсюджваеш. Гэта з твайго тэлефона я бачу. І вось так вось чалавек, які не быў падпісаны на нехту, не лайкаў яго, вось за нехту адсядзеў суткі, хаця, ну, вось...